А я хачу, каб гэта было не хутка, таму я цяпер хачу жыць, жыць, жыць жыццём, аднаму мне зразумелым, жыццём, уласцівым толькі мне аднаму. Бачыць, як сонца смяецца на брудным акне, акунаць сваё цела халоднае ў лоне рэчак, плысці на моры у рыбачым чаўне, хадзіць па полі сярод цнатлівых рэчак. Я хачу спатыкаць сяброў і таварышак, маладых і сталых, хачу даверлівых жаночых пацалункаў і моцных поціскаў мужчынскіх рук, каб адчуванне жыцця ніколі мяне не пакідала, поўнае і шматкаляровае, як вясёлкавы паўкруг. Я хачу наведаць аграмадныя гарады, далёкія краіны з мовамі чужымі. Я хачу, каб свет паветра, сухазем'я і вады жыў, дрыжаў у кожнай самай дробнай маёй жыле, каб мяне хвалявалі страты, здабыткі, развітанні і стрэчы, каб я мог сказаць пра сябе: я жыў, пакуль тэрмін мой не прайшоў. Ручы, што ў тлуме дзён, дзён губляецца адна з тых зданняў, голасам сугучна засведчыць рэха і майго радка. Бывайце, душы, душы тут знявечаны, мо прывітаюць там мяне паклон нам нізкі, моўчкі, як свайго. 2002-2003 год. Прыходзіць лірычную зданню, баладным героям, спявакам старым, лірычнае хваляванне праходзіць, як ветер, па сэрцы маім. Урачыстыя оды скандуючы, вербы схіляюцца каля варот і шэпчуць: «Пішы без хлуслівай гіпербал, пішы без узвышаных троп». Паперу на зэдлік, пяро на канапе, душа разагрэта вячэрнім агнём. Трамвай праляцеў, як двустопны анапест, і іскры дрыжаць за акном. Я з вершам прыходжу, жыццёвая трактам, я з вершам і ў крозах, і ў сне. Харэі ямбы і прудкі дактылі заўсёды на варце ў мяне. Мы пройдзем супольна і будзем змагацца, супольна збіваючы кожны рыф і стромкія сцежкі алітэрацыі і ўзгоркі класічных рыфм. Так вечар прыходзіць, так сунецца ранне, змываючы з захаду грым. Лірычнае хваляванне заўсёды, як ветер, на сэрцы маім. 29 год.